Вітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта Чык-чырык, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін, у якім Павел Свердлоў дзеляцца з вами мудрасцю Твиттера, самымі запамінальнымі, самымі карыснымі парадамі, якія валяцца як з рога, усяго многа на нас з гэтай соцсеткі, не заблакаванай, дарэчы, яшчэ ні ў Расіі, ні ў Беларусі. Алексей, слухай, я подумал, не даю тебе слова нават сказаць. Я вот якраз хотел про гэта сказаць, что ты заўсёды все гэта придумляешь. Магчыма, таксама подумал, да? Я могу только сказать Павел Свердлоў. Павел Свердлоў. В принципе, и буду глядзець прыгожа. Я подумал, что вось у России заблокавалі YouTube, і цяпер на нас з табой. І вообще на твиттерскіх увогуле ляжыць нашмат больш адказнасці за тое, каб несці правду. С Ютуба-то они уже не я подумал таксама про гэта. І ведаеш, да чаго прыйшоў? Што нарэшце открываецца акно магчымасцяў для беларускага Ютуба. Таму што расійскі глядач з Ютуба сыходзіць, адпаведна сыходзіць і расійскі контент кудысьці ў іншае месца. Калі глядач сыходзіць, якое тут акно магчымасцяў? Беларускі глядач, які глядзеў расійскі контент, будзе хапацца галаву, глядзець, што рабіць, што мне глядзець. А тут прыходзім мы... Па-французску я не разумею, нават з VPN. Па-беларуску таксама, але магу, да? Ну што ж, всё ў нашых руках. Нормально, акно магчымасцяў, акно Авертона звужаецца. Першы твіт у нашай праграме, гэта твіт філасофскі, твіт пра тое, што час няўмольны, час ідзе. І сябры Дранг Беларус піша нам, што ўжо жнівень. А гэта значыць, што 2 месяцы лета мы ўжо прасралі. А я думаю, што гэта значыць, што жнівень, а з 2020 года ў беларусаў жнівень асацыюецца з нейкай сакральнай, не ведаю, тэмай. Сёння 9 жніўня. З 16 жніўня. Менавіта. З барацьбой. Што 4 гады-то ўжо прайшло. Ну, конечно, дагэтуль асацыюецца. У тых беларусаў, якія былі, як это, у свядомасці, у паўналецці. Яшчэ да 2020. Але ж падрасло пакаленне ўжо, якому там, умоўна, ў 20-м годзе было там 14, 15, 16. Яны гэтага сёння не заспелі. І для іх жнівень 20-й год апошні месяц вакацыю. І вось для іх, мне здаецца, якраз такі гэты твіт ён і абазначае тое, што і укладаў у яго аўтар. Ужо жнівень, сябры, спяшайцеся жыць. Лета засталося ўсяго толькі 1 месяц, а далей верасень. І лета, восень і зіма. Та-та-та-та-та-та-та-та. Так. А жнівень гэта значыць жніво, гэта значыць дажынкі, гэта значыць сельска-гаспадарчая тэматыка. І вось пані беларуска неспадзявана з нейкага такого цікавага іншага ракурса падышла, знайшла відэа з трактарам, які едзе чамусьці. Трактор Беларус? Так, конечно, трактор Беларус. Чамусьці едзе праз раку, і гэта вельмі інтрыгуючае відэа, таму што просто... Ну, давайте паглядзім. Да, вашы ставкі. Давай, я растлумачу вам відэа. Вашы ставкі. Рэдкі трактор, скажу я вам, даедзе да сярэдзіны ракі. Да, вось. І чым жа скончыцца всё гэта вось тут. Ну што, сябры, ўсё скончылася добра. У гэтым выпадку трактар вывез, а мы вывозім. А мы што? Мне здаецца, што это добрая метафора нашай з табой праграмы. Што вось мы з табой, праграма Чык-чырык, гэта той самы блакітны трактар Беларус, які мае справу з гэтым масівам твітаў, які мы цягнем праз раку Ютуба.
воз гімна, тому что адразу ж реплай прыйшоў хрен з трактором, что за гнилое дерьмо он везет, да еще в таких количествах. И кальшире, я вот гляжу это видео, и сапраўды это некий гной. Ну вот собрал и везе. Ведаеш, ён же вязе праз вадаём. Я все ж таки... мог бы поехать у обход, объезд, намотать километров. Ваши твиты, сябры, все ж таки это не гной, это а я думал, ты разумеешь иронию, но не ў гэтым справа. Это труфели. Я про інше, что ён едзе не ў объезд, а праз раку, каб зэкономить паліва. Там у реплаях пишут, а где мост? А мост, відаць, на паперах ёсць, да. А па факце няма. Далей пишуць, што гэта, відаць, і ёсць той самы кароткі аб'езд, про які вось ты кажаш. Дарэчы, твітарская экспертыза ў пытанні апынулася такой нармальнай. Вось, ну і па маторах, там вы бачылі, гэты трактар сышоў у ваду, весь маторны адсек сышоў у ваду, і кола амаль, вось гэта вялікае кола задняе, але пишуць, все нормально, дызель можа ехаць, так, віральная реклама Менскага трактарнага завода. Менскага трактарнага завода. Каб прадаць больш трактароў у Зімбабве. А ты ведаеш, што глуханемы фрэзероўшчык з Менскага трактарнага завода не выгаворвае літару «Р»? Московский юмор. Проехали. Давай ты кожный раз теперь будешь сказать. Так. Далее врывается Антон Матолька у нашу программу и сябры твит таки. Понимаю боль от разочарования и желание обвинить всех вокруг. Не понимаю, зачем пиарить своих же. При этом не то чтобы предлагая и делая при этом, конечно же, что-то взамен. Остановитесь, ну. Вы... Тех, тут гляди, тут по-русски, вот, украинские коннотации. Вы сосите тех, у кого тоже сидят мужья, родители, близкие, друзья, своих же. И я хочу запытаться, вось, покуль мы не расскажем у глядачоў и слухачоў нашей программы. Вот як вы думаете, вот про что вот этот вот твит Антона? Потому что он же не написал про что. Он просто такой, типа, братва, не стреляйте в друг друга. Хопить все. Ну, хопить этих москальских ассоциаций. Да, ну, але твит по-русски бачишь у меня одразу. Одразу, туннельные. Туды. Я мяркую, что вось это классно подставлять под любую проблему. Под любую проблему, безумовно. Под любую, абсолютно. Вось есть проблема. Типа, понимаю боль от разочарования, желание обвинить все вокруг. Ну ладно, сябры, гэта про обмен палітвязнямі, які здарыўся паміж захадам і усходам фактычна, але Беларусь, якая паміж захадам і усходам, яна, дарэчы, як крычаць гэтыя ўсе прапагандысты, што Беларусь там была ў перамовах, што мы удзельнічалі. Не тое, што вось гэтая вось збеглая апазіцыя, якая не дамаглася вызвалення сваіх палітвязняў. І менавіта гэтаму вось прысвечаны твит Антона Матолька. Ну, роспач, канешне, людзі сядзяць. Дакладней, ён-то прысвечаны таму, што нельга всіх абкладаць. Як вызваліць іх немагчыма. А калі вось ёсць нейкая пазітыўны прыклад, кейс, то пазітыўны кейс удвая просто цяжэй. Гэта мы ўсе. Калі вось амністыя адбылася, я памятаю, ад всіх запар, что это менавіта вот наша актыўнасць, кожны пісаў, что это менавіта вот ён асабіста вызваліў 18 палітвязняў, да? Калі кого-то не атрымалася вызваліць, это недастаткова ты попрацаваў. Это демократычная сила виновата, конечно. В гэтым плане. Вот. Ну, кто недастаткова? Я. А калі вызвалі, то я дастаткова. Это демократычная сила недастаткова. Это ведаеш, як у футболе, калі выйграе, то выйграе ўся каманда, а калі прайграе, то трэнер. Падтрымліваюць Антона. Я дядя В. Каждый раз заявляюсь этим ником. Каждый раз, калі что не так, виноваты дэм-силы. Луку уже и винить перестали. Сябры, у тым, что белорусские палітвязні не выходзяць, і у тым, что белорусские палітвязні ўвогуле дагэтуль сядзяць, у тым, что их сажаюць по 10-15 кожны тыдзень, прызнаюць новых палітвязняў, виноваты
один чалавек Лукашенко і яго рэжым. Ну а чаго яго вініць? Ён же ну і так все з ім зразумела. А Яго то мы- лепш лішні раз увогуле не Не ўзгадваць. згадывать. А то мы Ну. так договоримся до того, что вообще-то это заслуга Ну, Лукашенки, что конечно. вышли Там 18 ну. политвязняў по амнистии. А, ну, Он так ён же их, да. он же помиловал, да? Ё-моё. Далее давайте. Кристин Зих пишет нам, Мгм. Пролеска. Так. Чтобы не было разочарования, надо а. не очаровываться, б. снизить пафос значимости белорусской оппозиции для Запада и Мгм. признать, что уже скоро 5 лет, а белорусская оппозиция и рядом не стояла с влиянием на эти процессы. Я скажу так, что хутка уже 30 годов вообще-то, а Мгм. не 5 лет. Ну вот это як для кого, да? Вось для поколения, у якого когось і політична 5. боротьба почалася у 2020-м, хутка уже 5 лет. Хотя А для не хутка, когось, ще праз год. хто яшчэ ў 96-м пераварочваў Ся. машыны міліцыі і кідаў кавалкамі асфальта. Брукаванкай Мгм. там побач са стадыёнам Дынамо, Так. канешне, на Пуліхава. Гэта, канешне, ўжо было даўным-даўно. Карацей, 30 гадоў прайшло, але і гэта падаход мне таксама не падабаецца. Ну што значыць не зачароўвацца? Гэта значыць, што ну типа не чакай нічога, да, і Мгм. ну і калі нічога не адбудзецца, то ты не будзеш і перажываць. Ну, з за гэты іншага нагоды. боку просто Як бы. не трэба ведаеш тут важны момант што не трэба дэлегаваць вырашэнне сваіх праблемаў і спадзявацца што дэмсілы ціханаўская Всё вырашыць там за нас. вырашыць а мы будзем Украінцы все вырашаць за нас. і чакаць. Путін сам Ну, памрэ, гэта, там, типа, прабачце, недзе. Так робіцца у Беларусі калі будзем сидзець чакаць пакуль мы работаем за бесплатна на заводзе нам можа быць праз 20 гадоў дадуць кватэру что-нибудь яшчэ і так далее і так далее. Парадоксальна, Ну, так. конечно. Вось давай базу ад Івана Шылы заслухаем у нашай праграме. Гениально. Да, які таксама заўважае пэўны парадокс. Беларусы, мы не хотим нигде ассоциироваться с Россией. Тут Запад домагается вызволения российских оппозиционеров. Белорусы, блин, чему хотя бы одного нашего до их не додали? Додали одного нашего, бедного Рика Кригера. Хлопца. Это наш Кригер. Уже наш Кригер стал, Мгм. да. Ну а подумай, реально могли хлопца расстрелять Мгм. и недзе ў беларускай Могли землі б. пахаваць, ніхто б нават не ведаў дзе. Могли б. Да. Карацей, Ну, не сябры, могли б, гэта все такое показушнае было. думаю, што нават злавілі. не было тэарэтычнай верагоднасці. Думаю, Мне што здаецца, што ён паверыў у гэта просто на Ён 100%. там мог Памятаеш, паверыць. як Ну, яго это вялі ведаеш, такого як- скручанага Як беднага? праграма розыгрыш. Мгм. Ну, толькі такі экстрэмальны розыгрыш. Яны дайшлі ў гэтым экстрэмальным розыгрышы до конца. Мгм. Так. Так, сябры. Каб кого-небудзь на кого-небудзь памяняць, Трэба спачатку спачатку этого Купіць кого-небудзь што-нибудь не патрэбна. да, затрымаць. І вось мы Крыгі разгадвалі, да, Ага. і у звязку з ім згадваюць такое словазлучэнне ўвесь час абменны фонд, да, Мгм. што Крыгера чыста асудзілі дзеля того, каб было чым мяняцца, вось, напрыклад, з Нямецчыны, якая, канешне, захацела б яго вызваліць. І тут у нас пані беларуска, здаецца, мы толькі што згадвалі, але вось такая навіна. Белоруску будут судить в Варшаве за слив информации в КГБ. Девушка зовут Дарья Остапенко, она родом из Барановичей. В том, что она помогает КГБ Барановичи. Беларуси с информацией, Дарья проговорилась сама, По пьяни, когда да? однажды перебрала с алкоголем. Фото Дарьи. Ось вам добрая антыалкагольная рэклама. Сябры, да. Кажу я вам. Як кажуць, не, ладно, не буду казаць Не кажы. про п'яную жанчыну. Не трэба, не трэба. Свайму языку атрымліваецца не гаспадыня. Вось. Вось так, давайте сфармулюем у нашай праграме. Ну, карацей, вось палякі взялі быццам бы шпіёнку, Мгм. да, і быццам бы абменны фонд, Так, як бы, да? так. Ці будзе беларуская дзяржава дамагацца вызвалення? Я, калі шчыра, нават ніякіх публікацый у прэсе Ты думаеш, беларускай што не бачыў з гэтай нагоды. сваіх не бросаем?
Вось дзе рэакцыя, дзе праграма клуб рэдактараў, дзе Гігін, які з пафасам заяўляе, што беларускую грамадзянку кінулі на нары ў злачыннай Польшчы, ні ў чым не вінаватую, палітычная матывацыя. Але тут ёсць іншы вугал, што я чытаў, што і да 5 гадоў усяго толькі пагражае. Ну так, на каго мяняць тады? Як бы Крыгеру расстрэл, да, вось яго зразумела, што трэба хутка мяняць. А беларуска... 5 гадоў пасядзіць. Вось гэта ўладная машына, рэжым, ён такі, 5 гадоў, да. Не на 18 же гадоў. Выйдзе сама, не на таму, каму 13 гадоў сядзіць. Не, ну што гэта такое? Выйдзе сама, Хаця, ведаеш, нічога, норм. Калі б, напрыклад, Польшча памяняла яе на польскую суддзю Шмідта, гэта было б у ейных інтарэсах. Нават, можа быць, нават больш, чым у інтарэсах аб вызваленні Пачубы. Шмідт нават не сядзіць. Ну, але... Вось Захар Касых так і піша, 8 кандыдат на абмен, толькі навошта ў артыкуле, вось далей я не разумею, артыкуле згадваць, што яна здымалася упорна. Навошта такое згадваць без пруфов? Гэта відавочны артыкул быў на адной беларускай першай незалежнай газеты. Газеце, да? То бок там зралі всякія розныя вось такія. З рысункамі, а не з відэа. Ну вось табе, Захар, тлумачэнне, чаму без пруфов, але таксама тут твіт такі, навошта згадваць спачатку і далей навошта згадваць без пруфу. То бок згадвайце, сябры, згадвайце, але калі ласка з пасылачкі ў студыю. Это ж будзе распаўсюд. Чаму газета не згадала, не падзялілася з пасылачкай на порна, як бы я разумею. Заканадаўства літоўска ніхто не адмяняў. Яшчэ пара рэплаяў я падмянял на Пачобыта і адкрыцця граніц. Так чакайце, тут нешта паблыталася. Граніцы-то хто закрыл? Хто? Беларусы патрабуюць жанчыну гэтую і адкрыццю межаў, палякі атрымліваюць наўзамен Пачобыту. І Шміта тады даваць. І Шміта, і яшчэ кого-нибудь там. Дарэчы, там жа палякаў судзяць у Беларусі штук 5. Ужо 3 асудзілі, мне здаецца, 2 цяпер судзяць. Ідуць працэсы у наўпростым сэнсе, судовыя працэсы. Ні стыда, ні совесці, ні ссылкі. Яшчэ адзін падобна да таго, што аматар порна. Сябры, давайце за порна ўсё ж такі заўважаць, сутнасць навіны. Шпіёнка, затрымалі, перадавала інфармацыю КДБ. Знайдзіце сабе занятак нейкі. Вам всё вот это вот Мата-Хари мроецца. Боже. Мне здаецца, хто такая Мата-Хари, акрамя мяне не памятае вообще ніхто. Пагугліце, сябры, пагугліце. Шпіёнка. Вось. Далей пераходзім. Працягваем направду, што вось гэтую тэму вінаваты і вінаваты Дэмсілы таксама ў тым, што абвясцілі на вось канферэнцыі «Новая Беларусь», якая была на мінулых выходных, Ціхановскую, там пажыццёвай нацыянальнай лідаркай, да, Елбасы. Но направду не пажыццёвай, таму што да наступных сумленных выбараў у Беларусі. Але фактычна пажыццёвай. Могу сказаць, пажыццёвай, але не до конца ейнага жыцця, до конца жыцця іншага чалавека. Сябры, гэта унікальны прэцэдэнт. Лідарку нацыянальную абвясцілі пажыццёва до конца жыцця іншага чалавека. Такога, мне здаецца, у свеце яшчэ не было. Бачыце, мы... Што пішуць? Піша нам Ахтунг. Піша так. Кто назначил Светлану национальной лидеркой? Когда было такое голосование? Паша Либер, что я пропустил? Ну, за все голосования отказано теперь Паша Либер. Я думал, он назначает. Платформа «Новая Беларусь». Ну, калі там голосование таксама фальсифікуецца, то фактычна ён і назначае. Але... Там які заўгодна могуць збіць. Там блокчейн. Блокчейн і... Там не фальсифікуеш нічого. Вось, карці, хто прызначыў Светлану Ціхановскую нацыянальнай лідаркай? Ну, тут адказ такі. Выборы 2020-х. Калі душніць вельмі сумна так, то сабрались вось гэтыя дэмсілы і падпісалі, там іх, здаецца, 13 типа бакоў ці болей. Бакоў? Ну, 13 подпісаў, там, ці нават 17, я уже не памятаю, колькі там іх стаяла на сцэне, карацей. Быццам бы прысяжныя. Да, халеры, все вот вырашылі і падпісалі. Але ўжо сёння некаторыя з іх, якія падпісалі,
яны сказали Назад не здаем. мы не згодныя, дарма мы подписали, ніякая она не нацыянальная лідарка. А що ж вы подписали, то что подмахнули не глядя, гэта называется, да? Может быть, на іх там это паўплывалі? Доктор, дыетолог Андрусь Белавешкін піша Так, нам вось так, эксперт у у палітыцы. адказ. Так. Да? Сумна назіраць, як розныя Саннікавы, Усавы, Пазнякі, Ягоравы, Прокоп'евы, Кныровічы, дарэчы, вось апошнія трое якраз выступілі з Супраць. заявай, типа, што нічого мы не подписывали. Мы на такое не пагаджаліся, да? Это і былі не мы. Замест уласнай актыўнасці, стварэння сваіх рухаў, гуртавання прыхільнікаў, Так. адзінае, на што здольна, гэта толькі кідацца на Ціханаўскую. Так. Ну, а хто будзе кідацца? Пакажыце, што вам ёсць што прапанаваць. У вас усе Вось магчымасці. яны прапануюць Прапануюць то, што прапануюць. скінуць Ціханаўскую. Ну, Але, здаецца, у Антона Матолькі такі з'явіўся магутны саюзнік па рыторыцы. хто? Ну, вось, Белавешкі. А, Я згадываю вось ты гэты першы твіт Матолькі, Матолькі. да, Мгм, дзе вот это вот братва не стреляйте, да? Ну что вы кідаецеся, Ну, вся так, ваша это ж актыўнасць кідацца мы ж на Ціханаўскую. Вы свае стварыце ўсе. што-небудзь сваё, да. Хаця б праграму Чык-Чырык бы стварылі. Ну, я не знаю. Але, пішыце ў твиттер. але ўжо позна, яе ж стварылі мы. Быў на канферэнцыі Новай Беларусі такі цікавы персанаж. На фота з канферэнцыі трапіў Александр Кабанаў. І што мы бачым? Так, Што мы бачым, сябры? што мы бачым? Гэта ікона стыля. Добра, што чалавек у свае 50 гадоў умоўныя выглядае як спорцік. Ну, Паглядзі. па-першае, Майстарка Адыдас, штанцы Адыдас, педалі таксама. педалі Да. Адыдас. Ну, па-першае, ён жыве ў Варшаве, напэўна, на раёне Прага, дзе гэты Там, в дрэс... прынцыпе, ўсе так ходзяць. Так, абсолютно. А по-другому есть гіпотэза, што, можа быць, ён зарабляе на жыццё не толькі блогерствам, Блогерства. А чым? но ён яшчэ з'яўляецца гэтым Крышуе які-небудзь рынок? амбасадорам гэтай гандлёвай маркі. Типа што... Ведаеш, яны табе Типа, што ён нават не на зніжках гэта набыў. Яны табе дасылаюць адзенне, ты мусіш у ім там фатаграфавацца, хадзіць, ну, сяляк неяк гэта ўсё прасоўваць. І не можаш апранаць іншае. Ну так, хіба Іншых брэндаў, як бы, Мгм. таму што это все контракт скасаваны. Але класна, што вось ён побач з гэтым мужчынам у пінжаку, ён реально выглядае такой, типа, слышь, ты чё? Дай мабілу позвоніць. Але магу вам сказаць, што на наступны дзень Александр Кабанаў ўсё ж таки апрануў кашулю, калі яму там уручалі медаль ад якраз таки аб'яднанага пераходнага кабінета. Не, я сам гэта не бачу. Я толькі хацеў сказаць, што так вось я бачыў на відэо, зразумела. просто на жывой трансляцыі, канешне ж, вось. Але можа, ёсць Ёсць пруфы, Але, што магчыма, ён это была мае іншыя кашуля Адыдас. Як ты думаеш, можа Адыдас выпускае персанальна кашулю? для яго. Да. Ну, яшчэ адна бамбічная навіна з канферэнцыі. Прызначылі новага адказнага за пашпарт Новай Мне Беларусі вось гэта спадабалася. замест Валера Кавалеўскага, і гэта літовец з нармальным доўгім літоўскім прозвішчам. Я ўжо забыўся. Не памятаеш? Не памятаю. Можа быць, твітарскія памятаюць. Гудзірас. Нешта Ну, такое. давай, можа быць, у твітах паглядзім. Я думаю, што там будзе адказ на нашы. АГ2 пытанне. падкрэсленне бай, а з гэтай нагоды мае наступныя думкі. Зрабілі жмуда начальнікам пашпартнай службы. Можа, пойдзем далей і зробім швейцарца начальнікам усяе службы. Я гэта не зразумеў. Усяе службы гэта, відаць, аб'яднанага кабінета ці там офіса Светланы Ціханаўскай, але пра якога швейцарца ідзе гаворка. Тут я выклікаю тлумачальную брыгаду. Па тваіх вачах бачу, што аднаго швейцарца, цябе ў гэтай тлумачальнай брыгадзе не будзе. Роджера Федерера. Роджер Федерер, калі ачоліць беларускі дэмакратычны рух, это, конечно, будзе шок. Все будуць граць у сквош і тэніс. Клас, нормально. Хаця некаторыя там ужо граюць. Пагналі рэплаі. Значит, нездарма я згадаў, што у яго прозвішча вось у гэтага начальніка пашпартнай службы пачынаецца на гуд, і вось Іцхак Карабін піша нам. Гуд, корень прозвішча з нашых, з гудасаў. Таму што мы ж памятаем, што ў Літве беларусы
гэта гуды, Беларусь гэта гудзя, так? І значыць, атрымліваецца, хлопец-то наш. Прабачце за мой нацыянальны гумар, але я чакаў такого рэплая, але нет, гэта карыстальнік. Нет, карыстальніка з нікам Ицхак Карабін. А тут, бачыш, у нас максімальна пакуль што неталерантна адбываецца нешта. Неталерантна. Жмут, швайцарца прызначыць, гуд, Ицхак Карабін. Давай яшчэ рэплае. Пагоні на пашпарце не пабачым. Ну, зразумела, што літоўцы вельмі раўнуюць беларусаў да таго, што герб нацыянальны ёсць. Пагоня, у іх таксама... У них-то Вітис. Вітис, вершнік, да? Але, ну, падобны. І я табе скажу нават, што ідзе вайна у Вікіпедыі. Так. За артыкулы, за тое, чыя пагоня, напрыклад, і вы не знойдзеце ў англамоўнай Вікіпедыі, напрыклад. Вось можете просто цяпер схадзіць і праверыць. Вы не знойдзеце ў англамоўнай Вікіпедыі артыкул пра беларускую пагоню, асобны. Яго сіламі літоўскіх рэдактараў Вікіпедыі ўпіхнулі як раздзел у артыкул «Беларускі герб», герб Беларусі. І там ты спачатку чытаеш пра афіцыйны дзяржаўны герб. Вось, і далей там унізе ты пачынаеш, гістарычны нацыянальны герб гэта пагоня. От курвы. Вось так вось яны дзейнічаюць, каб забраць у нас нашу гісторыю. Ну нічога, яшчэ на вострай браме, спадзяюся, тая самая правільная пагоня размешчана. Я без каментароў не ведаю, што там размешчана на вострай браме, але такія, як мы з табой, Алексей, якія вось у сваёй праграме агучваюць вось такія думкі. Па меркаванні назіральніка Шеймлес пашпарта не атрымаюць за свой за лішні ліцвінізм. Да. Ах, вы лічыце, што нейкія розныя пагоні ёсць? Ах, не толькі старадаўняй літоўскай пагоні, але і старадаўняй крывіцкай пагоні, значыцца, не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Ну, ліцвіны, пагоня літвінская, літоўская, правильно? Ну, все лагічна. А ліцвініст там? Шыш. Што яшчэ прысабечылі літоўцы, акрамя пагоні? А ўсё ўжо адбылося. Адбылося прысабечванне? Так дзіўна паказваць свой уласны твіт, але тым не менш, сябры, фло, прыкладанне для жаночага здароўя. Цяпер, як Марк Шагал, піша нам Свердлов, все хочуць называць сваім, а Беларусь можа заявіць толькі пра карані гістарычныя. І тут у мяне 3 скриншоты з літоўскіх медыа, у якіх написано: у Литве появился новый единорог. Ну, чекай. Приложение для женского здоровья Flo Health, открывшее филиал в Литве, стало единорогом. Имея в Литве более 200 сотрудников, Flo Health достигла статуса единорога. Вось так. Атрымліваецца... А ў чым яны не правы? Запытаеш ты? А зараз вось пачытаем рэплай. Ва ўсім. Дмітрий Дзямідаў піша: трэці загаловак абсалютна нармальны, насамрэч літоўскаму чытачу фіялетава, адкуль гэты фло паходзіць. Вось тут у мяне пытанне. То бок, адкуль паходзіць, там, я не ведаю, супрацоўнік варгеймінга, які служыў у беларускім войску і якога пазбавілі віды на жыхарства за гэта, літоўцам не фіялетава. А адкуль паходзіць прыложение фло? Оказывается, фіялетава. А справа ў чым? Атрымліваецца в $1 мільярд, да? Таму я адказваю. Нам выгодна тое, што нам выгодна. Магчыма, калі б ведалі, што з Беларусі не карысталіся б з меркаваннем нацыянальнай бяспекі. Да таго ж, да фло, дарэчы, былі такія пытанні, што яны збіраюць да халеры дадзеных. Да. І хто будзе карыстацца гэтымі дадзенымі? Хто да іх атрымае доступ? Нават, магчыма, не праз добрую волю фло, а нейкім хакерскім чынам і гэтак далей. А якім чынам гэтымі дадзенымі можна скарыстацца? Быццам бы, ну, калі у вас ёсць дадзеныя пра менструальны цыкл, я думаю, што ў маркетынгавых цэлях, прынамсі, вельмі лёгка. Ну, гэта маркетинг. Илай Роджер Вайер піша нам: точно Литва не может называть эту компанию своей. Там большинство работают белорусы, и переехали они уже, поднявшись на приличный уровень до этого переезда. То бок 200 плюс супрацоўнікаў, большасць беларусы. Пераехалі яны, это пераехалі, а адзінарогам-то сталі у Літве. У Літве, да. Я скажу, што у адным з артыкулаў згадана, што
Заснавальнік кампаніі беларус Так. і літоўскім офісам кіруе беларус Філіпас Грыбченкас. І як бы, а чаму это? А як это здарылася? Типа літоўская кампанія, у Літве з'явіўся новы аднарог, а кіруюць усім беларусы. Што нешта не супадае. Ход думак. Это был ход думак, але цяпер ход думак, да. Паводле законаў жанру, Украіна яшчэ павінна выказаць свае правы на паходжанне. Вось я думаю, што да, гэта як бы нема дыму без вагню ў гэтым твіце. Я памятаю, як яны на Святлану Алексіевіч выказвалі свае прэтэнзіі, таму што яна нарадзілася ў Івана-Франкоўску. А каго яшчэ? На Малевіча. ВКЛ, да. ВКЛ. Таксама украінцы. Каліноўскага таксама. Сур'ёзна, нават так. Ну, карацей... Была ж украінская дэлегацыя. Карацей, па класіцы чакаем. Лев Сапега 2. Вядома, што ўсімі бізнесамі кіруюць фінансавыя інтарэсы, але заснавальнікі ФЛО чаго хаваюцца? Саромеюцца, што яны беларусы? Я вось тут крыху не разумею, а што яны мусіць зрабіць? Типа, мы адзінарог не літоўскі? Беларускі аднарог, да? І каму яны зайграюць на карысць тады? Я нават не ведаю, калі шчыра, навошта... Айці краіне адной? Навошта гэта рабіць? Да, няхай ужо пакуль лукашэнкаўскія ўлады кусаюць локці, пра тое, што ФЛО гэта, аказваецца, беларускі аднарог. Далей, Дэвбай знайшоў фотку таго, як выглядаў першы офіс ФЛО. Давайте паглядзім. У гаражы? Ну не, я табе скажу, што яны ж, гэта не першы праект гэтых фаундераў, да, і яны ўжо там, ну, мелі пэўнае прыстойнае бабло на той момант, да. Маглі зняць. Але офіс быў, вось мы бачым, што замест вакна, офіс быў без вакна, да, і на сцяне постер, які, за якім бачу вось гэта літоўскае неба, вось гэта літоўскія аблокі, да, і... Яны, бач, матывацыя была прарубіць вакно ў Еўропу. Яны прарубілі. Вакно магчымасцю. Пасля 2020 года здымкаў падзяліўся сузаснавальнік FLO Health і яго першы CTO Андрэй Коўзель. На што твітарскія адразу заўважаюць, што Андрэас Ковзелюс. Паправлю вас, не Андрэас Козелюс, а Андрюс Козелюс. Пераехалі па Польшчу, быў бы Анджей Козлевич. Козлеўскі. Не спыняюцца, направду, не гледзячы ні на што, аўтобусы, якія вязуць беларусаў з Польшчы ў Беларусь, з Беларусі ў Польшчу, з Беларусі ў Літву. Спыняюцца. Все-таки спыняюцца. Спыняюцца яны на мяжы. Да, і не тое, што спыняюцца, а вось дзве навіны. І зноў Дэвбай піша нам пра мяжу. Польшча не плануе закрываць уезд для аўто з беларускай рэгістрацыі, а вось Літва, давайте, што яшчэ Літва у нас хутка забярэ. Літва збіраецца паменшыць колькасць аўтобусаў на маршруце з Беларусю. Вот так. З 35 до 29. Памятаю гэтую навіну. Ці ў месяц, у тыдзень? Тут ты мяне азадачыў, конечно, но можа ў тыдзень, я не ведаю, 35 аўтобусаў за дзень. Ну окей, калі 35 за дзень, то я не ведаю. 5 у дзень. Логично. Так 4 будет. Антон Матолько пишет. Тем временем правительство Литвы хочет еще больше сократить автобусных маршрутов с Беларуси. Тоже, наверное, чтобы повлиять на режим Лукашенко. Ну, конечно. Ну, как разные чиновники не ездили. Еще Иван Краўцоў недавно писал, что Лукашенко не ездить у цягніку Мінск-Вільня. Дык навошта прыбіралі цягнік, сябры? Ну, цягнік-то прыбіралі, калі коронавірус быў. Але не узнавілі? Не узнавілі. Вось. Я здзіўлены, што Антон мне піша тут, хто вінаваты. А вінаваты, это, конечно, дзямсілы, это зразумела. Антон так не напіша. Антон напіша так, таму што, бач, ён пераехаў з Літвы, і цяпер уже можа на Літву уже можа нешта і сказаць. Далее Артем Шрайбман урывается в дискуссию, отказывая Антону. В сокращаемых автобусах ехали агенты. Вот, бачишь?
А іх маглі б потым Якіх? абмяняць на палітвязняў гэтых агентаў. Слухай, гэта абсалютна слушная думка. Ну, Калі ты не ўпусціш агентаў на сваю тэрыторыю, ж- ты іх не затрымаеш ну, і не абмяняеш Ну. пасля. вот, Вось. ну подумайте, Да. по нас, гіта нас, ну, І везлі зефіркі в шакаладзе заславскія, дадае Заслаўскі. Антон. Думаў, Бабруйскі. Я таксама думаў бабруйскія, що за заславскія зефіркі в шакаладзе. Антон, зусім ты адарваўся ад народа, ад людзей. Уже не памятаеш, дзе ў Беларусі Робіч. зефіркі Зефір. у шакаладзе. Наступная тэма, як не дзіўна, таксама пра прадукты. Алексей, Але давно з уже не іншага кажа боку, але з іншага боку. Так, З іншага, Мсціславская багема, Свет Кошка, піша так. З лідскім квасам і сыркамі ўсё ясна, але мне стала цікава, на што падселі твітарскія эмігранты ў новай краіне. То бок, чым замянілі вось якія прадукты вы Guilty тут pleasure. сустрэлі ў эміграцыі, якія вам спадабаліся не менш за сыркі з пандай? сыркі з пандай, да, Лідскі за лідскі квас. квас, за піва лівалі дзесятка, вось за гэта ўсё. І яна пачынае з бургера добра калорыя. Веганскі нейкі. Мне падаецца. Без менса, да, написано, без менса веганскі бургер, сланечнікавы. Сланечнікова. На сланечнікавай піша. Столькі Ну, тут. сапраўды, сланечнікава бургера я калі шчыра ў Беларусі не Беларусі? бачыў. Мгм. Далей у яе топе. Што там ёсць? Фіта. Ну, дарэчы, абсалютна звыклая фіта ў кожнай краме ў Польшы Мгм. прадаецца. Кафола, гэта што? Гэта чэшская кока-кола. Чэшская кока-кола. Чэшская кока-кола. Слухай, ну падабаецца людзям. Ну што, ты спрабаваў? Відаць, не. Ну, дык Не каштаваў, маўчы да. тады. Ну. Яўген Казарцу Так, Яўген. немаведама навошта посціць бургер з мака. Можа быць, ему заплацілі? Можа быць, а можа быць проста Таму што вырашыў ў нагадаць нам, што ў Беларусі Беларусі няма няма больш ж. мака, що там І ёсць? такого Макбай. бургера таксама там. Бургера такого няма. Да. Далей у нас налеснікі О, Боже. з творагам і ізюмам, з З родзынкамі, ізюмам. родзынкамі і сырам. Сябры, калі вы не обедали, вы это пообедайте. Поставьте паузу, Так. да, поставьте на паузу, пообедайте. Далее что? Что там? Теплые лёды. О, это классно, это классно. Теплое морозиво. Что, блин, вообще? Там такая вафелька, унутры такі пухнаты крэм, вельмі такі нежны такі. І все гэта ў шакаладнай глазуры, вельмі Так, якія ж гэта лёды? Это вельмі так называются, цеплые лёды. І гэта трэба грэць, відаць. Не. Теплые в сэнсе того, што яны просто не холодныя. Ясна. Як жа ў гэтым Вельмі смачна. пераліку Вельмі без хот-дога, жабцы. О, ну класс. але я хочу сказаць, што калі гэты хот-дог не за жабсы, то ён не такі смачны, Ну, так. сябры. Вось толькі калі гэты хот-дог набыты за жабсы, тады у яго Супергуд. сапраўды такі дэлішоус смак. Смак халявы. Далей, да. Далей у нас раптам з Нямецчыны эмігранты падцягваюцца і нейкі Братвюрст. Ростбратвурст. Да. Ну, выглядае Ну, Добра выглядае. Добра. як штука, якой можна збіць планку на спаборніцтвах у алімпійскіх гульнях, калі вы разумееце, пра што я, нейкі тірамісу. Тирамису с бедронки. Десерт. Паша, ох, это, Ага, ну то бок конечно, там, дзе хот-дог з жабкі, там тірамісу з бедрон. это так само легенда. Роўнасці і для паліткарэктнасці. І што у нас апошняе Цар у гэтай Рэплай. рубрыцы «Цар Рэплай» заробак у еўра. Вось што адкрылі для в сябе Беларуси, заробку да, в евро. беларусы у эміграцыі. Ну, Да. гэта, відаць, чалавек не з Польшчы, конечно, піш. Тут у нас заробкі у златувках. Сябры, набліжаемся до конца, але я спадзяюся, што вы не стаміліся. У нас яшчэ 3 тэмкі, але вельмі кароткія. Вось толькі Давай. што згадалі Алімпіяду і культавага гэтага персонажа, турка, Турецкая стрелка. які такі хоба, і другое месца па стральбе. І аказваецца, што ён меў дачыненне да Беларусі. Цікава, пагарталі вон яго інстаграм, Мгм. Юсуф Дикеч Афішаль. Уже он стал афишел. Да. І Окей, оказывается, у яго есть фотка шоколадки Беловежская пуща. Классное дочинение. И он стрелял Коммунарская. шоколаду. Так вось глядзі, што піша нам хто ніхто. Калі ён быў у Беларусі, дык ён займаўся не тым.
я так разумею, что іншы намёк на трэба было страляць, а ён еў шакаладку. фоткаў. Ну і Прынамсі. еў. Можа, яна не Можа, было і не еў. такую шакаладку. Можа, яму прывезлі нейкія беларускія сябры. Да, і яшчэ адно дачыненне гэтага гераічнага хлопца да Беларусі. Ну, это, конечно, фейкі пайшлі. Фейкі. Знайшоў джипсінкоў, быццам бы вось такі нармальны экіпіраваны стрэлок. Гэта нейкі такі наварочаны бар. Нагадвае мне гэта бар курылка на рагу інтэрнацыянальнай і нейкая яшчэ. Мне калі шчыра і Энгельса. Нагадвае алкаголі, але ну паверу табе, што гэта курылка. Вы напішыце ў каментарах, калі вы рэкагназавалі гэты бар. Памятаць гэты бар лепш. Наступнае месца мы абодва памятаем, сябры, і вось гэты турэцкі стрэлок, ён такі, як это сказаць, homemade, ненаварочаны, крафтавы такі, асацыюецца, канешне ж, з цэнтросам, з гэтай крамай цэнтральнай, крабавы рулет, першым паверсе. Трапная асацыяцыя, малайчына джипсінкоў. Як заўжды умееш падрапаць душу, парваць на шматкі. Ну, не можем мы прайсці міма гэтай тэмы, але скажу, што, канешне, ўсё развіваецца вельмі дынамічна. У Курскай вобласці Расіі, на якую невядомыя людзі са зброяй напалі. Невядомая. А я не бачу яшчэ, каб хто-небудзь, як это кажуць, браў на сябе адказнасць за гэты акт, за гэтую спецыяльную вайсковую аперацыю. Не пабаюся гэтых трох слоў. Можа і Хамас, можа это піраты з Судана. З Карайбов. Да, можа з Карайбов, тут недалёка ёсць. І твітарскія, як бы тэма не наша, як бы гэта нейкія разборкі ў суседняй краіне, можа это недабітыя вагнераўцы вырашылі зачапіць сабе кавалак Курскай вобласці. Як іх там, племёнамі? Ну, да. Туарэгамі? Ці тыя, хто іх не дабіў, высадзіліся на тэрыторыі вось дзяржавы. Ну, а ў чым тут наш кантэкст беларускі? А наш кантэкст у тым, што Беларусь — гэта вайсковы харуснік Расіі. Мы нават прынялі нейкую там вайсковую дактрыну, на што і указвае нам Бел Алекс. А дзе там саюзная дактрына? На саюзніка ж напалі. Так это што, трэба накіраваць беларускіх вайскоўцаў, каб яны абаранілі тэрытарыяльную цэласнасць Расійскай Федэрацыі? Господи, што я кажу? Беларускія вайскоўцы, каб абаранілі тэрытарыяльную цэласнасць. Як это адбылося? Смешна ў роце. Што адбываецца? Ты пра тую ж дактрыну, у якой Арменія, пішуць у рэплаях. Ну да, адзін раз уже Беларусь і Расія накіравалі дапамогу свайму саюзніку. Абаранілі Арменію, блин. Ён пазбавіўся нармальнага такого кавалка тэрыторыі. Патрабую уводу войскаў АДКБ ў Расію. Гэта просто... Хто б там не адчакрыжыў гэты кавалак Курскай вобласці ў Расіі, ён, конечно, такую інфармацыйную хвалю, такія кантэксты. Патрабую уводу войскаў АДКБ ў Расію. 15 кіламетраў робяць сваю справу. Сцыт дактрына піша нам ЕМТ. А можа быць спіт? Нет, дакладна, сцыт. Не спіт. Не спіт. А можа так і трэба. Выспаўся. Піша нам ЙОКАМА. Ну, пакуль што выглядае, што беларуская база працуе, там нейкія нарады Пуцін праводзіць, але нічога зрабіць з гэтымі ўзброенымі людзьмі. Войскі ад мяжы з Украінай адвялі. Адвялі, але не ў неспадзяваны бок. І я табе скажу, што Кіеў не каментуе, хто это, і это такія, іх там нет. Типа... Танга — гэта танец, які танчаць двое. Пачалі біць праціўніка ягонай жа зброі. І наша традыцыйная рубрика «Найлепшы твіт тыдня, сябры». Сёння гэты прыз адсутны, дарэчы, абсалютна у выглядзе згадкі значыцца у анонсе праграмы дастаецца Міхасю Ільюну які звярнуў увагу на навіну. Спецыяліст-гігіеніст патлумачыла, чаму вада ў драздах стала сіняй. Вада ў драздах стала сіняй. Не абы-дзе, а ў драздах. У драздах, аказваецца, нехта мыў там памачыў пальцы. Атрымліваецца, што цяпер? Вада сіняя, а пальцы
адмытыя гэта на гэта намекаем. Это был фан Томас. Это был фан Томас. Умыл руки, атрымліваецца, і все. Можа, і старонку перагарнуў нават, да? Не, сябры, старонку ніхто не перагарнуў, але відаць, без гэтых сініх пальцаў, якімі так ён, атрымліваецца, адпусціў уладу на нейкі час, каб памыць. Поплавала хаця бы гэтым летам. Да, атрымліваецца, што адпусціў, але пасля, відаць, памытымі пальцамі Пусці і забудь. узяў назад, а вада затое ў драздах стала сіняй-сіняй. Браво, Міхась. Гэта было бла-бла-шоу «Чык-чырык», у якім Алексей І Сабрык Павел Свердлоў распавядаюць вам, чым былі багатыя і радыя на мінулым тыдні ў беларускім твітары. Сябры, пішыце твіты, глядзіце YouTube, пакуль яшчэ у можаце. Беларусі гэта магчыма і гэта радуе. Ну, а мы з вами развітваемся і сустрэемся, як звычайна, праз тыдзень з новай порцыяй смачнага інфаконтенту. Пакуль. Пакуль.